давайте здымем вось гэтую цэглу, вельмі перспектыўную на выгляд. Вось, по-моему, она рухаецца добренько, я ее вельмі аккуратно здымаю. Глядзім, что там унізе. Раствора ўнізе не відаць. Пераварочваем. Характэрныя прыгары, якія сведчаць аб тым, што раней даўно гэтая цэгла была ў печцы. Ось, ну, глядзім на бакавінах. Таксама характэрны прыгар на бакавіне. І тут прыгар. Ось, ну, нічога на гэтай цэглы няма. А цэгла вельмі цікава выглядала. Перспектыўная і вялікая. Так, далей. Што тут глыбей? Глыбей тут, по-моему, лежыць гліна. Сапраўды, ось лежыць гліна. Уже, як бы сказаць, другі шэраг, які у глыбіню пакладзены на гліну. Давайте мы яе счысцім. Наступная цэгла таксама з характэрным прыгарам. Чорным. Вось. Ніякіх таўро я не бачу на ёй. Так, ну, трохи трэба парядак навесці. Давайте знімем яшчэ одну цэглу. Вось гэтую. Здымаю. Таксама прыгар характэрны прысутнічае. Падобна, што тут нічога няма на ёй. Ніякіх таўро няма. Откладываем в бок. Кавалки раствору тут паміж цэгламі. Увогуле відаць, што клалі з таго, што было. Вось. Наступная цэгла таксама. Ах, перспектыўная вельмі, таму што я бачу, яна такая шырокая. Шырокая. Тут што не цэгла, то яна перспектыўная. Вот я гляджу, што яны вельмі вывучаюцца, все гэтыя цэглы ад сучасных. Раствор. Ось. А тут гліна, бачыце, ось гліна. І цэгла ось пад гэтай глінай такая барвовая, прыгожая, такая старая. Ось я ўжо ось хочу взять яе, перавернуць, паглядзець. Ось, ну, жаль, ніякіх таўро, ніякіх на ёй кляймо ніякага на ёй няма. На жаль, на вялікі жаль, але відаць, цэгла вельмі старая, нешта цікавае тут ляжыць, падобнае на нейкую соль. Кавалачкі лежаць нейкай солі ці чаго яшчэ, не ведаю. Ну, нічога не відаць на гэтай цэгле. Нагадаю, што мы яшчэ потым памыем, уважліва вывучым яе. Ну, вот прыгожая вельмі. Цэгла вельмі прыгожая. Падабаецца мне. Падабаецца гэтая старая цэгла. Давайте будзем іншую вытаскиваць. Нешта ўжо... Ай, трэба было верхнюю, я ось за ніжнюю пацягнуў. Ну, здаецца, што верхняя таксама не зламалася. Таксама відаць, што цэгла старая. Старая. Характэрныя прыгары, што яна калісьці ляжала ў печцы. Продкі нейкія. Продкі далёкія. У вёсцы паганцы клалі печкі з такой старой цэглы. Вось. На жаль, давайте яшчэ одну знімем. Вось. Паглядзім. Паукі нейкія пабеглі. Уже зарабілі свае норкі. Таксама нічога на гэтай цэглы няма. Так што нейкі вось азарт ужо крыху скончыўся. Ось, далей глядзім, што тут ёсць.
Ёсць вельмі вялікія дзіркі паміж цэгламі і, як я кажу, туды маглі нешта хаваць нашы продкі. Цікавае. Давайте здымем вось гэты кавалачак. Яшчэ раз паглядзім яго. І нічога няма таксама. Нічога няма. Такая нейкая свежая цэгла, якая пролежала тут не ведаю колькі год. Мне цяжка сказаць, колькі год лежала гэтая цэгла. І вось мы яе зараз пачынаем выкопваць. Ну, заглядзець на яе вельмі цікава. Ну, вось вельмі цікава. Будзем далей раскопваць і вам паказваць. Ось як я сёння, ну, крышачку толькі выбрал цэглу. У вядро я складываю бітую цэглу, раструшчаную, каб потым скарыстаць кудысьці. Ну, ось. Ну что ж, давайте паспрабуем вось тут нешта сняць. Раствор. Вось таксама характэрная барвовая цэгла старая. Ось, ну, кавалачак трапіўся. Можа сюды, калі залівалі раствором, дык паклалі. Вот яшчэ адзін. Відаць, што маленькі кавалачак нейкі пакладзены быў на раствор. Вось он. Ай-яй-яй. Ах. Нешта біты. Сёння бітая цэгла з таўром. Пакуль такого занадта цэлага няма цэгла. Вось. Што гэта за таўро, не ведаю. Падобна на Розенберг. Вось. Давайте так перавернем, паглядзім. Ну-ка, цянёк. Цяньку. Таксама незразумела пакуль. Не ведаю. Што. Так, ну што гэта ў нас? Хутчэй за ўсё гэта Розенберг таксама. І там літары, дакладней, фрагменты літар Зенберг. Розенберг. Уже занадта паламаная цэгла. Ну, не ведаю. Ці варта яе захоўваць? Пакуль адкладваем у бок. Так, прибираем раствор. Цегла с раствором. Кавалочки. А вось, як я кажу, другі шэраг пакладзены на гліну. Вось мы бачым яе. Так, давайте далей пачнем вымаць цэглу. Так, яшчэ адзін кавалачак мы знялі. Цэгла таксама адчуваецца, што старая. На жаль, нічога знайсці тут пакуль мы не можам. Откладываем в бок. Так, давайте будем, напэўна, зверху вниз. Тыя ніжнія пакуль не будем прибирать. Пойдем далей по версе. Вось і паглядзім, что тут. Вось карэнні нейкай травы. Зверху росла трава і яна так шла у гэтую цэглу. Ну что, здымем гэтую? Не. На растворы лежыць. Вот это вот хутчэй здымаецца. Таксама вельмі перспектыўная цэгла. Широкая такая, адчуваецца, цяжкая. Ну что, спадарства, вельмі добрый асобнік. Ну, пашанцуе нам? Не пашанцавала. Нічога няма. Ні з бакавін. Нідзе нема. Хаця вось на бакавіне нешта такое ёсць. Сапраўды, спадарства, на бакавіне ёсць. Ёсць таўро, яно стаіць. На жаль, штосьці тут убачыць
Ай, гэта нашы парычы. Вось літарка R. Далей ідзе расейская, відаць. І тут збіта рычы. Ну, што тут, парычы? Я мяркую, што гэта парычы. Тут літарка R стаіць. Рычы. І вось канцоўка таўро. Рычы. Такім чынам гэта былі парычы. І тым болей яны на рабрыне любяць ставіць сваё таўро, сваё кляймо. Па-беларуску таўро. І кляймо сустракаецца слова у беларускай мове, але ўсё ж такі правільней таўро, відаць. Рычы, парычы. Добрая такая цэгла. На жаль, таўро не вельмі такое выглядае. Тым не менее, я, конечно, пакінуў гэту цэглу сваёй калекцыі. Гэта калі б у меня ўжо было, ці будзе, вот, магчыма, пасля раскопак гэтага падмурку набярэцца цікавых такіх цэглаў, то, можа быць, я і гэтую цэглу не буду пакідаць у сябе, але пакуль пакідаю. Парычы.